Гонар, моц і барацьба – тое, што сімвалізуюць беларускія ваяры ва ўкраіне. Але іх чакае крымінальны пераслед, а нават расстрэл на радзіме. Ваяры палка імя Кастуся Каліноўскага атрымалі дзяржаўныя ўзнагароды ўкраіны. І гэтых людзей асабліва баіцца рэжым у Менску. Сярод атрыманых узнагародаў медаль прэзідэнта Уладзіміра Зяленскага за абарону Украіны. І гэта не проста сімвалы. Кожная ўзнагарода здабытая мужнасцю і адвагай у баях. Беларускія ваяры разам з украінцамі змагаюцца за свабоду і супраць рускага міра, які нясе пагрозу і Беларусі. Вітаю, спадарства, тыдзень з Сергеем Пацасонным сёння ў праграме. Вымагальніцтва на дзяржаўным узроўні. Чыноўніца кіравання справамі Лукашэнкі шантажуе дырэктара пінскага мясакамбінату, каб спансараваў стратную гаспадарку. Маем праслухоўванні размоваў. Ну, скажите мне, вы добровольно дадите спонсорскую помощь? Что значит добровольно? Добровольно, это значит, вы мне завизируете докладную о том, что вы соглашаетесь. Я не хочу. Вы имеете возможность дать. Я докажу, возьму с вашей все эти прибыли, убытки и все остальное, я зачем разложу тогда и вы скажу, у что меня вы можете спрашиваете? дать. Я против. Вы свои акции хотите в инфонд опять назад или нет? Лясковичам дадим лучше. Лучше Лясковичам дадим. Ну, я тоже думаю так. Група «За вольную Беларусь» у польскім парламенце мае новага старшыню. І мы маем першую вялікую размову з сенатарам Гжэгажам Схетынам. Мы хочам адкрыць магчымасць доступу ў Польшу хаця бы праз адзін пераход, які ёсць для беларусаў. І мы гэта зробім, мы гэта ўдасканалім. Аднак мы клапоцімся пра інвестыцыю ў моладзь. І тут мы будзем шмат рабіць для таго, каб абменьвацца моладзю, рабіць навуковыя інвестыцыі, адкрываць праграмы, каб яны былі даступныя беларускай моладзі. А таксама Сірыя на другі тыдзень пасля падзення рэжыму Асада, жудасныя адкрыцці ў турмах-катоўнях, а таксама вялі выклікі для новых уладаў. Час праўлення Асада было здзейснена шмат злачынстваў, а цяпер усё гэта становіцца вядомым. Я асабіста наведала турму Саіднай 10 снежня, адну з найбуйнейшых і найбольш жорсткіх турмаў. Мы пабачылі там не толькі людзей, якія былі ўзняволены гадамі, але і тых, хто знаходзіўся ў падземных тунэлях, дзе вязні цярпелі ад гвалту, катаванняў і нечалавечых умоў утрымання. Зараз праўда пра такія турмы адкрываецца ў многіх іншых месцах. І адразу пра рэкет на дзяржаўным узроўні, запужванне, паборы, вымагальніцтвы, ды пытанні да працы падатковых органаў. Іх маглі б перавесці ў электронны фармат, але гэта ўручную падатковыя службы збіраюць больш грошай. У справаздачы падатковых органаў Гомельскай вобласці, якую рыхтавалі відавочна не для медыяў, чытаем пра метады працы Міністэрства падаткаў і збораў, а таксама пра паталагічныя выпадкі з неплацельшчыкамі, якіх прапаноўваюць ратаваць. Ёсць у дзяржаўных структураў і свае механізмы ціску. Паслухаем тэлефонную размову, дзе чыноўніца кіравання справамі Лукашэнкі шантажуе дырэктара пінскага мясакамбінату, каб спансараваў стратную гаспадарку. Юлія Цяльпук. Апошнія некалькі месяцаў года ў планавай эканоміцы паскорны тэмп працы для ўсіх, хто ганяецца за паказнікамі. Трэба і рост паказаць, і падаткі заплаціць, нешта зарабіць і апраўдаць бюджэты на лета. Пра прыбыткі дзяржава не паклапоціцца, а падаткі возьме да кожнага рубля. Такую выснову робім са справаздачы, якую гомельскія падаткавікі накіравалі аблвыканкаму. Дакумент атрымалі ад Белполу. Бюджэт Гомельскай вобласці цягам 9 месяцаў сабраў амаль 2,5 мільярды рублёў з 829 тысячаў арганізацый, 280 мільёнаў даўгі. У справаздачы падатковых органаў цікавосткі, якіх у афіцыйнай статыстыцы не пабачыш. Запазычанасць сельгаз-арганізацыі ў Гомельшчыны цягам 9 месяцаў вырасла на 570 тысяч і склала агулам больш 4,5 мільёнаў рублёў. Сярод даўжнікоў кожная шостая гаспадарка. Самая стратная – Андрэеўка Будакашалёўскага раёну з рэкордным доўгам у 670 тысяч рублёў.
Пасада дырэктара вакантная. На яе прызначаецца асоба, што часова выконвае абавязкі ў перыяд ад некалькіх дзён да месяца. Галоўны бухгалтар таксама адсутнічае на працягу доўгага перыяду. Сітуацыя негатыўна адбіваецца на фінансава-гаспадарчай дзейнасці прадпрыемства. У Андрэеўцы разводзяць буйную рагатую жывёлу і свіней, вырошчваюць збожжавыя і зернебабовыя культуры. Прыбытак, да прыкладу жнівеньскі, быў меншы, чым заробкавы фонд. Менеджеры сапраўды дасведчаныя і нават ужо недасведчаныя папросту не хочуць ісці працаваць ва ўмовах, калі дзяржава не толькі не дапамагае выбудоўваць такую вось канкурэнтаздольную сераду, але і наадварот сябе пераследуюць з усіх бакоў. Это папросту не толькі не мэтазгодна з пункту гледжання асабіста, кіраўнікі, галоўныя бухгалтары з пункту гледжання заканадаўства яны нясуць асабістую адказнасць. Падаткавікі настойліва раяць гомельскаму аблвыканкаму сумесна з будакашалёўскім райвыканкамам дапамагчы Андрэеўцы разлічыцца з бюджэтам. Што гэта значыць? Калі з аднаго сектара бяруць грошы і потым, напрыклад, механізмам ільготнага крэдытавання укідваюць у тыя сельскагаспадарчыя прадпрыемствы. Зразумела, дзесьці там взялі, больш там тое, што называюць жырок зрэзалі, і потым гэты жырок перакінулі на гэтае неэфектыўнае прадпрыемства. І зразумела, это ўсё да пары да часу, калі это ўсё не ўзарвецца. Потым яно пачынае ўзрывацца, і амаль там кожны год, 2-3 пачынаюцца выдумвацца новыя схемы. Самая няхітрая схема спонсарскай дапамогі. Пакажам яе на прыкладзе Берасцейшчыны, дзякуючы атрыманым ад кіберпартызанаў базам праслуховак тэлефонных размоваў. Загадчыца сектару аграпрамкомплексу кіраўніцтва справамі Лукашэнкі Ганна Мялешка тэлефануе дырэктару пінскага мясакамбінату Эдуарду Шыбуну. Полясковичем, давайте подумаем. У меня нет денег сегодня на спонсорские помощи. Я жду, чтобы мне кто оказал спонсорскую помощь. На комбинате хватает, куда вложить сегодня деньги. В хозяйстве хватает вопросов, куда вложить. Я знаю, мы тоже развиваемся, строимся. Значит, конечно, но вы работаете в системе. Ляскович, мы что же тянем? 350 тысяч задолженность, послушайте. И она никоим образом не уменьшается. Это до старые 3,5 миллиарда. Это я его кредитую. Значит, если взять в месяц, где-то если взять кредиты сегодня и платить проценты, я его в месяц на 8 тысяч кредитую. А по году это 120 тысяч будет. Ну, понимаете? Угу. И на сегодняшний день вот эти иждивенческий момент, это просто тушение пожара. Но мы вас освободили от инновационного фонда. Я так понимаю. У вас же меньше платежей пошло. И я вас практически не трогаю. Редко. Сегодня Ляскович стоит на уровне главы. Понимаете? И мы должны принимать меры. Эдуард Шыбун цягам амаль 15 хвілінаў намагаецца аргументаваць сваю адмову. Суразмоўніца ставіць пытанне рэбрам. Ну, скажите мне, вы добровольно дадите спонсорскую помощь? Что значит добровольно? Ну, добровольно, это значит, вы мне завизируете докладную о том, что вы соглашаетесь. Я не хочу. Вы имеете возможность дать. Я же докажу, возьму с вашей все эти прибыли, убытки и все остальное, я разложу и скажу, что вы можете дать. Я против. Вы свои акции хотите в инфонд опять назад или нет? Лясковичам дадим лучше. Лучше Лясковичам дадим. Ну, я тоже думаю так. Пракурорскі метад спрацаваў. Ляскавічы атрымалі сродкі, каб разлічыцца за электраэнергію. Падобным чынам гомельскія чыноўнікі цягнуць і Андрэеўку, і таксама ўзгаданыя падаткавікамі Гадзілавічы Рагачоўскага раёну. Адно дапамагаць стратным гаспадаркам усё цяжэй у перыяд санкцыяў і падчас дзеяння пастановы 713 аб рэгуляванні коштаў. Яна абмяжоўвае рост цэн і, адпаведна, прыбыткаў прадпрыемстваў. Направления, по которым ранее система Лукашенко зарабатывала, можно сказать, дармовые деньги и потом перераспределяла эти денежные средства в другие отрасли, сейчас таких денег нет. И, конечно же, государство ничего, скажем так, умнее и лучше придумать не может, как натравливает, можно сказать, фактически специально такие органы, как налоговые органы, на то, чтобы они шли и находили какие-то недочеты.
На працягу 9 месяцаў планава і пазапланава падатковыя органы праверылі 753 суб'екты гаспадарання Гомельшчыны. 605 з іх фізічныя асобы, 717 на ліквідацыю і 35 юрасобы. Лавілі бізнэсоўцаў на заробках у капертах, на драбленні бізнесу дзеля прымянення выгаднейшай формы падаткаабкладання, на незалічэнні прыбыткаў на рахунак і ўхіленні ад падаткаў. Ценявы гандаль, нелегальная перавозка пасажыраў і гэтак далей. Главная цель – это здесь и сейчас забрать эти деньги, чтобы их перенаправить, перераспределить в какое-то другое место. Уголовные дела в данном случае являются скорее исключением, потому что нет такой цели. Цель абсолютно в другом. И она выполняется за счет того, что денежные средства фактически изымаются и поступают в бюджет, откуда они уже тратятся, естественно, также неуклюже и нелепо. Прымусова сцягвалі грошы з рахункаў, забіралі наяўныя, прадавалі арыштаваную маёмасць арганізацыяў. Назбіралі 41 мільён рублёў, што складае 1,5% ў агульнай суме падатковых паступленняў. Праблемы ў аграпрамысловым комплексе агульныя і яны паглыбляюцца. У дакументах, перахопленых Белполам, бачым нарошчанне даўгоў перадусім у падатку на прыбытак. Гэта значыць, стратных гаспадарак зарабілася яшчэ больш. Юлія Цельпук, Белсат. Уцёкі Башара Аль-Асада з Сірыі падарылі людзям надзею на лепшае жыццё і на ўз'яднанне са сваімі роднымі. І таму сірыйцы святкуюць, але побач са звычайнай чалавечай радасцю ёсць і месца смутку ды гору. Цягам гэтых дзён усё болей з'яўляецца сведчанняў доказаў таго, як служкі сірыйскага дыктатара катавалі ды забівалі мірнае насельніцтва. Падрабязней у наступным матэрыяле. Тыдзень, як у Сірыі паў рэжым Башара Аль-Асада, і такім чынам скончылася больш чым паўвекавое панаванне ягонай сям'і. Гэтую падзею сірыйцы дагэтуль святкуюць на вуліцах гарадоў. Пакрысе ў краіну вяртаюцца тыя, хто мусіў бегчы з Сірыі ад пераследу і пагрозы жыццю. Антыасадаўскія сілы вызвалілі турму Саіднаі ў мястэчку за 30 кіламетраў ад Дамаску. Адзін з сімвалаў асадаўскага рэжыму. Прычым у няволі трымалі і катавалі не толькі палітычных актывістаў ці ўдзельнікаў антыдзяржаўных пратэстаў, але і звычайных грамадзянаў, у тым ліку замежнікаў. Калі вы прыходзіце да следчага ўпершыню, ён кажа: «Глядзі, гэтая справа на цябе». Але ён хлусіць і з біццём, поўхамі прымушае вас гаварыць. Яны могуць вырваць вам пазногці, ўзяць іголку і тыкаць пад пазногці. Урэшце вы пагаджаецеся на ўсё, каб спыніць гэта. Паводле арганізацыі Amnesty International у 2 карпусах турмы на 2016 год магло утрымлівацца да 20 тысяч зняволеных. Са звестак жа выдання Washington Post у перыяд з 2011 да 2018 года ў Саіднаі былі пакаранымі смерцю больш за 30 тысяч асобаў. Як сведчаць зняволеныя, якім пашчасціла выжыць, нярэдка ахоўнікі прымушалі вязняў катаваць і забіваць адно аднаго. Штодзень у гэтым пакоі, які раней называлі «Сталь-1», інтэрнат смерці, паміралі ад 1 да 3 чалавек. Пасля таго, як антыасадаўскія сілы пачалі вызваляць зняволеных, выявілася, што ў турме існуе падземная частка, так званы чырвоны корпус. Да некаторых падвальных памяшканняў удалося дабрацца. У іх знайшлі знясіленых паўпрытомных людзей. Не да ўсіх камераў дагэтуль ёсць доступ. Яшчэ адно сведчанне злачынства ў рэжыму Аль-Асада выявілі ў раёне Тандамун у Дамаску. Сярод зруйнаванага выбухам будынку знайшлі паршткі расстраляных. Пра тое, што асадаўскія вайскоўцы ў часе грамадзянскай вайны забівалі тут людзей, стала вядома яшчэ ў 2022 годзе. У красавіку з 2013 года тут адбылося забойства, зафіксаванае на відэа, што пазней трапіла ў адкрыты доступ. На кадрах відаць, як па вузкай вуліцы, што за маёй спінаю, 11 асобаў ідуць з завязанымі вачыма да ямы, дзе ўжо ляжаць 13 целаў і груда апонаў. Затым 3 узброеных мужчынаў спіхваюць гэтых людзей у яму і расстрэльваюць. Цяпер на месцы вядуцца даследчыя працы, каб вызначыць колькасць ахвяраў, пахаваных у супольнай магіле. У расследаванні могуць дапамагчы мясцовыя жыхары, якія цяпер распавядаюць пра тое, што бачылі, напрыклад, пра масавыя забойствы мірных жыхароў хімічнай зброяй. Найчасцей дзеля гэтага выкарыстоўваўся хлор, зарын, гарчычны газ. Хлор – гэта цяжкі газ, ірытант, які трапляе ў лёгкіх, выклікае апёк лёгачных тканей.
може дзейнічаць на зубы, прыводзіць да эрозій. Напрыклад, пры высокіх канцэнтрацыях хлору, калі пацярпелы трапляе ў воблака гэтай атруты, ён можа загінуць праз некалькі хвілін. Спачатку ўзнікае так званы ларынгаспазм, гэта звужэнне галасавой шчыліны і спынення дыхання ў чалавека. Ну а потым страта прытомнасці, сутаргі і смерць. Найбольш таксічнай процілегласць, по майму меркаванню, з'яўляецца нервова-паралітычны зарын, то бок гэта фосфараарганічнае злучэнне са слабым такім пахам садавіны. Гэта хімічны аналаг так званых навічкоў, якім расійскія спецслужбы ў 18 годзе атруцілі скрыпалёў. Гэта рэчыва, яно сумна вядомае, працуе за кошт таго, што інгібіруе ферментацыю холінэстэразу і прыводзіць да бесперапыннай стымуляцыі нейронаў чалавека. Вынік чаго бесперапынныя сутаргі, параліч і смерць ад дыхальнай недастатковасці. Прытым для гэтага дастаткова мізэрнейшай колькасці рэчыва, і непрыемнейшае тое, што зарын можа захоўвацца ў наваколлі да 24 гадзін. І лягчэй за астатнія фосфарарганічныя атруты разносіцца ветрам. Так званы гарчычны газ, імпрыт. Іпрыт я б назваў хімічнай зброяй катаванняў. Бо мэта тут прынесці максімальна магчымыя пакуты людзям. Іпрыт выклікае ў чалавека пачварныя, доўга зажываючыя апёкі, пухіры, язвы і вельмі моцны балявы шок. На выкрыццё і расследаванне ўсіх злачынстваў рэжыму Башара аль-Асада спатрэбіцца не адзін год, упэўненыя праваабаронцы. Генеральны сакратар НАТО Марк Руте заявіў, што дачыненне да ваенных злачынстваў і дзеянняў супраць чалавечнасці маюць таксама Расія і Іран, галоўныя хаўруснікі былога сірыйскага прэзідэнта. Ситуация у Сирии застаецца складанай і дынамічнай, а падзеі развіваюцца вельмі хутка. Каб лепш зразумець, што там адбываецца, мы звярнуліся да нашай калегі, вайсковай карэспандэнткі італьянскага дзяржаўнага тэлебачання Азуры Меренгола, з просьбай падзяліцца сваімі назіраннямі. Азура ўжо больш за тыдзень знаходзіцца ў Сірыі і адказала на нашае пытанне пра новую ўладу, выхад расійскіх войскаў, а таксама злачынства рэжыму Асада. Я зараз знаходжуся ў Алепа. Магу казаць, што назіраю шмат змен, якія тут адбываюцца. Сёння мы недалёка ад мяжы з Турцыяй. Мясцовыя кажуць, што яны больш не прымаюць грошы папярэдняга рэжыму, бо на іх ёсць выява Башара Асада. І просяць, каб я разлічвалася толькі ў доларах. Але ў той жа час я бачу, як людзі разлічваюцца турэцкімі лірамі. Таму сітуацыя цяпер даволі блытаная. Тут ёсць два раёны, якія ўсё яшчэ знаходзяцца пад кантролем курдаў. Цяпер асноўная задача для Хаят Тахрир аш-Шам стварыць урад, які зможа аб'яднаць усе сірыйскія групоўкі. Мы бачым, што з боку курдаў ёсць пэўная ініцыятыва ў гэтым кірунку, але трэба пачакаць, каб зразумець, як яны выканаюць тое, што абяцалі народу Сірыі. Я размаўляла з вялікай колькасцю былых зняволеных. Перш за ўсё хачу падкрэсліць, што іх фізічнае і псіхічнае здароўе знаходзіцца пад сур'ёзнай пагрозай. Сярод іх ёсць тыя, хто нават не памятае сваіх імёнаў, узросту або таго, адкуль яны родам. Таму спатрэбіцца час, каб зафіксаваць іх сведчанні. На дадзены момант магу сказаць, што вязні гэтых турмаў у асноўным апісваюць сетку гвалту і рэпрэсій, пра якую ўжо раней паведамлялі недзяржаўныя і праваабарончыя арганізацыі. Гаворка ідзе пра пакаранне смерцю ў турмах, катаванне, недахоп ежы, адсутнасць святла і крайне нечалавечыя ўмовы жыцця. Сірыя – гэта краіна, якая доўгі час была амаль закрытай для журналістаў. Аднак мы ведалі, дзякуючы недзяржаўным і праваабарончым арганізацыям, што падчас праўлення Асада было здзейснена шмат злачынстваў, а цяпер усё гэта становіцца вядомым. Я асабіста наведала турму Саиднай 10 снежня, адну з найбуйнейшых і найбольш жорсткіх турмаў. Мы пабачылі там не толькі людзей, якія былі ўзняволены гадамі, але і тых, хто знаходзіўся ў падземных тунэлях, дзе вязні цярпелі ад гвалту, катаванняў і нечалавечых умоў утрымання. Зараз праўда пра такія турмы адкрываецца ў многіх іншых месцах. Навіны пра масавыя пахаванні пацвярджаюць тое, што раней паведамлялі праваабарончыя арганізацыі. Становіцца ўсё больш відавочным, што сістэма рэпрэсіяў была добра арганізаванай і існавала больш за 2 дзесяцігоддзі.
Мы зараз у Алеппо і па дарозе з Дамаска бачылі, як расійскія войскі рухаюцца, перамяшчаюцца з адной часткі Сірыі ў бок узбярэжжа, дзе знаходзяцца іх базы – Хімін, Тартус і Латакія. Гэта азначае, што яны думаюць пра пераарганізацыю. Мы таксама бачылі самалёты, якія прыбывалі на гэтыя базы, каб забраць і вывезці людзей і ваеннае абсталяванне. На дадзены момант вядома, што Расія адводзіць войскі. Пакуль невядома, ці застанецца хтосьці на 2 базах у Тартусе і Латакі, каб весці перамовы з новым кіраўніцтвам Сірыі для абмеркавання будучыні і доўгатэрміновых планаў. На мінулым тыдні мы назіралі, як вельмі хутка разгортваюцца падзеі ў Сірыі. Я прыехала сюды 8 снежня, адразу пасля падзення рэжыму, пасля таго, як папярэдні прэзідэнт Башар Асад пакінуў краіну. Калі я праходзіла мяжу, я заязджала з ліванскага боку і не пабачыла нікога на мяжы сірыйскага боку. Для мяне гэта было першым знакам рэальнага краху гэтага рэжыму. На дадзены момант большая частка краіны знаходзіцца пад кантролем паўстанцаў, якія уяўляюць сабой аб'яднанне з розных груповак. Гэта не адна група, а аб'яднанне некалькіх групаў, якія разам спрабуюць арганізаваць жыццё і трансфармавацца з джихадысцкага руху ў сапраўдную інстытуцыю. Яны вырашылі стварыць пераходны ўрад, які будзе дзейнічаць на працягу 3 месяцаў. А пасля гэтага сфармаваць больш шырокі ўрад, які будзе ўключаць розныя іншыя ўзброеныя групоўкі ўнутры Сірыі. Нядаўна стала вядома, што дзеянні парламенту і канстытуцыі былі прыпыненыя, а лідар паўстанцаў Аль-Джулані абвясціў новыя выбары. Аб'яднаная Еўропа не забылася пра Беларусь. Кіраўніцтва Еўразвязу змянілася, але палітыка ў дачыненні да нашай краіны не зменіцца. На лета Еўразвяз вылучыў для падтрымкі медыяў і дэмакратычнай супольнасці 30 мільёнаў еўра. Рыхтуецца і новая рэзалюцыя па Беларусі, 12-я па ліку. Працягнецца праца з дэмакратычнымі сіламі над тым, каб зрабіць санкцыі больш эфектыўнымі, а вызваленне палітвязняў хутчэйшым. Што да апошняга пытання горача абмяркоўвалі з прадстаўнікамі дэмакратычнай супольнасці ў Брусэлі, там прайшлі дні Беларусі. Пра падзею і яе вынікі Юлія Лабанова. Алесь Бяляцкі, Марфа Рабкова, Валентин Стефанович, Владимир Лапкович і Андрей Чапюк. Партрэты зняволеных беларускіх праваабаронцаў выкананыя з металічных парутоў. Яны сімвалізуюць краты і адначасова нязломнасць духу асобаў, якія пайшлі супраць сістэмы. Інсталяцыя пабывала ў розных еўрапейскіх гарадах, цяпер у Брусэлі. І, дарэчы, не толькі яна. Упершыню ў сталіцы аб'яднанай Еўропы прайшоў працоўны тыдзень, прысвечаны выключна нашай краіне. Ад сустрэчаў на высокім узроўні да канферэнцый і канцэртаў. Такой увагай можа пахваліцца толькі Беларусь. Падзея атрымала назву «Дні Беларусі ў Брусэлі». Апроч каманды Святланы Ціханаўскай запрасілі больш за 100 беларускіх удзельнікаў. Еўрапарламент і Еўракамісія, а таксама Еўрапейская служба знешніх дзеянняў зарганізавалі адмысловы фармат. Ідэя палягае на тым, каб сабраць пад адным дахам усіх прадстаўнікоў беларускай грамадзянскай супольнасці, палітыкаў, экспертаў, праваабаронцаў і журналістаў, а таксама культурных дзеячаў. Сярод асноўных зваротаў, што прагучалі да кіраўніцтва Еўразвязу, заклік паспрыяць вызваленню палітвязняў, не прызнаваць легітымнасці Лукашэнкі пасля прэзідэнцкіх выбараў 2025 і не дапусціць акупацыі Беларусі Расіяй у выпадку заканчэння вайны ва Ўкраіне. Нам не патрэбная імперская Расія, якая будзе казаць, як жыць і што рабіць. У нас ёсць свой гонар, свая культура, свая ідэнтычнасць. І гэта тое, што мы абараняем. Гэта тое, што Расія спрабуе знішчыць. У сваю чаргу кіраўніцтва Еўразвязу, што змянілася ў снежні, пераконвала, аб'яднаная Еўропа застанецца саюзнікам дэмакратычнай Беларусі і будзе прытрымлівацца паслядоўнай палітыкі. Непадпарадкаванне і адвага зняволеных адбіваюцца ў вашых дзеяннях сёння тут. Гэта доказ таго, што барацьба за свабодную і дэмакратычную Беларусь жывая і моцная. Еўропа падтрымлівае вас у вашай барацьбе і працягне падтрымліваць вашыя намаганні.
Стратэгію ўзаемадзеяння з еўразвязам 2025 запрошаныя беларусы абмяркоўвалі разам. Пытанне нумар 1 – вызваленне палітвязняў. Тут большасць прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў выступаюць за ўзмацненне ціску на рэжым, у той час як, напрыклад, сястра Марыі Калеснікавай, Тацяна Хоміч, прапанавала аслабіць санкцыі дзеля вызвалення зняволеных з палітычных матываў. Прыхільнікі кроку насустрач Менску звяртаюць увагу на тое, што рэжым апошнімі месяцамі вызваліў ужо 207 вязняў сумлення і трэба заахвочваць яго да вызвалення чарговых асобаў. Штопраўда, разам з гэтым за краты трапілі не менш за 170 новых палітычных вязняў. Каб нам дапамагалі, каб нам разумелі, як дапамагчы, у нас павінна быць вось адзіная пазіцыя. Канешне, я тлумачу, што могуць быць розныя думкі, як прыйсці да таго ці іншага фіналу, але ўсё роўна гэта должна быць кансалідаваная пазіцыя. У студзені можа з'явіцца рэзалюцыя Еўрапарламенту наконт Беларусі. У ёй беларускія дэмакратычныя сілы спадзяюцца на новыя санкцыі супраць суддзяў і кіраўнікоў калоніяў. Для мяне, як для палітыка, было вельмі важна падкрэсліць, што стаіць моцна пытанне адказнасці Лукашэнкі і яго паплечнікаў за злачынствы, які ён здзейсніў супраць беларускага народа. Гэта пытанне экзістэнцыі, бо калі не наступіць адказнасць, значыць, беларусы будуць траціць веру ў дэмакратыю, у еўрапейскую будучыню. Пры гэтым еўрапейскіх чыноўнікаў заклікаюць не апускаць жалезнай заслоны паміж еўразвязам і Беларуссю, спрыяць выдачы візаў і стыпендыяў нашай моладзі для навучання за мяжой. Мы размаўлялі з камандай Святланы Ціхановскай пра тое, што еўразвяз не вельмі эфектыўны ў санкцыях, скіраваных на афіцыйныя ўлады Беларусі, што візавая палітыка не вельмі эфектыўная, бо яна не дапамагае тым, хто мае сапраўдную патрэбу выехаць з Беларусі. У нас шмат задачаў і шмат працы. Асобнай панелю на днях Беларусі ў Брусэлі вылучылі барацьбу з дэзінфармацыяй. У еўразвязе ёсць разуменне, што з дапамогай Расіі прапаганда ў Беларусі будзе ўзмацняцца і ўплываць на грамадскую думку. Таму важна выпрацаваць рашэнне, як узмацняць грамадзянскую супольнасць і незалежныя медыі. На грамадзянскую супольнасць і медыі на лета еўразвяз вылучыў 30 мільёнаў еўраў. Што наконт далёкіх планаў, у Еўрапарламенце рэпрэзентавалі праект Канстытуцыі і пакет рэформаў для новай Беларусі. У прыватнасці законапраекты судовай сістэмы, паліцыі і ўвядзення пасады омбудсмана. Тым, чым мы займаемся, гэта таксама праца для таго, каб Беларусь за вельмі кароткі тэрмін стала іншай краінай. Бо мы говорим, тое, што ў сёння ў Беларусі непрыдатна. А што тады прыдатнае? Пра свабоду, прагу еўрапейскай будучыні і беларускую ідэнтычнасць, якую важна захаваць, казалі і на агульнай для ўсіх мове мастацтва. На днях Беларусі ў Брусэлі праходзілі выставы, канцэрты і кінапаказы. Пачынала тыдзень карціна Ганны Бадзякі і Александра Міхалковіча «Радзіма» пра дзедаўшчыну ў войску і тое, як яна паўплывала на падзеі 2020-га. Закрывала стужка Мары Тамковіч «Пад шэрым небам» пра нашу калегу, зняволеную журналістку Белсату Кацярыну Андрэеву і ейнага мужа Ігора Ілеша. Юлія Лабанова, Белсат, Брусэль. І, ўласна, ў Брусэлі падчас дзён Беларусі сястра палізняволенай Машы Калеснікавай Тацяна Хоміч выказала думку пра паслабленне санкцыяў у дачыненні рэжыму, абмен на вызваленне палітычных вязняў. Цікава, гэта думка, уласна, прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў ці тое, чаго жадае чуць і патрабуе еўразвяз. І што далей? Будзем перагортваць старонку? Толькі я нагадаю, што колькасць палітычных вязняў фактычна застаецца практычна нязменнаю. Яна стабільна высокая. Выпускаючы адных, сядзяць іншыя, а рэжым аніяк не дэманструе нават жадання саступаць. Ці мы нечага не ведаем? Еўразвяз занепакоены, санкцыі абыходзяцца. Амаль 1 мільён беларусаў спрабуе наладзіць жыццё па-за Беларуссю. І што з тымі, хто застаўся? Гэта яны у бесперапынным страху, што могуць прыйсці, забраць, пасадзіць. Гэта ім не даюць спакою, нават калі, падавалася б, ужо адбылі пакаранне. На гэтым тыдні 10 снежня ў Пінскім раёне скончыла жыццё самагубствам Святлана Круцікава. Прычына? Жанчыну некалькі разоў асудзілі паводле гэтак званых экстрэмісцкіх артыкулаў і проста не давалі спакою.
Мясцовыя карнікі-міліцыянты, як зграя, абралі сабе ахвяру і не адпускалі. Жудасна. Канчаткова свабодным у такой дзяржаве можна быць толькі нябожчыкам. Хаця лукашэнкаўскія вурдалакі не грэбуюць і мерцвякамі, цягнуць на лаву падсудных і памерлых. Нехта адкажа? А можа, нейкага міліцыянта, які цкаваў жанчыну, замучыць сумленне? Сумняюся. Ім яшчэ і зорачку дадуць, а чалавека няма. Тут пытанне, колькі яшчэ вось такіх беларусаў, даведзеных да адчаю. Выпадак жа не першы. 25 траўня 2021 года скончыў з жыццём 17-гадовы Дзмітрый Стахоўскі. Непаўнагадовы хлопец не вытрымаў ціску. Быў фігурантам крымінальнай справы за ўдзел у масавых беспарадках. Маладзён перад трагедыяй напісаў допіс, віной таго стаўся следчы камітэт. Але стаіць Карфаген і не паў. Ён можа толькі быць разбураны. Карнікі ў павгонах дзейнічаюць, а іхныя ахвяры быццам бы незаўважныя. Толькі вось іхныя ахвяры сёння увесь беларускі народ, які трымаюць у пакоры і страху любымі шляхамі. І як напамін пра гэта з нейкай сумнай перыядычнасцю з'яўляюцца чарговыя і чарговыя смяротныя іхныя ахвяры. Крыважэрны малох патрабуе яшчэ. Адказнасці ж няма, то чаму бы не? Гэта на сайце Dissident BY на нас глядзяць закатаваныя, пакінутыя без дапамогі, збітыя, даведзеныя да адчаю. Вось яны, ахвяры рэжыму. Разам са Святланай Круцікавай іх ужо 25. І няма гарантыяў, што спіс поўны, 30 жыццяў ад 17 да 63. Большасць маладыя і актыўныя. Перагортваем старонку? А што рабіць з гэтымі ахвярамі? Дараваць? Дараваць можна таму, хто хаця б каецца. Лукашенка і ягоныя памагатыя прагнуць яшчэ больш крыві і яшчэ больш ахвяраў. І гэта не проста мае словы, гэта іхныя дзеянні. А ці прозвішча Тацяны Круцікавай, даведзенай да самагубства ў Пінскім раёне, вядомая еўрапейскім палітыкам? Ці ейная ахвяра толькі пусты крок адчаю і няма ані вінаватых, ані абураных? Колькі такіх ахвяраў яшчэ патрэбна? І ці гэта не тое, з чым мы і самі звыкліся, паківалі галавой ды пабеглі па сваіх справах? Ці для нас, беларусаў, гэта істотна? Як і тое, што карнікі пайшлі далей нішчыць беларусаў. Будзе новы дзень і будуць новыя ахвяры. За што? А так, бо могуць. Ці можна дамаўляцца з катам, які толькі і ўмее, што забіваць і гвалціць? Паспрабуйце увайсці ў клетку з галоднымі львамі. І гэта зусім не біблейская гісторыя. Еўрапейскія палітыкі вельмі часта гавораць пра падтрыманне беларусаў у змаганні за дэмакратыю. І адной з вядучых краінаў у гэтым з'яўляецца Польшча. У польскім парламенце нават працуе група «За вольную Беларусь». Не так даўно там з'явіўся новы кіраўнік, сенатар Гжегаш Схетына. Наша праграма звярнулася з просьбай аб інтэрв'ю, і мы атрымалі запрашэнне. Мой калега Ігар Кулей задаў пытанні, якія цікавяць нас, беларусаў. Вашай увазе. 27 лістапада падчас паседжання парламенцкай групы «За вольную Беларусь» быў абраны новы старшыня. Ім стаў сенатар Гжегаш Схетына, якому мы сёння і задамо нашыя пытанні. Добрай раніцы, спадар сенатар. Добрая раніца, вітаю, шаноўнае спадарства. На пачатку я крыху раскажу пра вас нашым гледачам, бо беларускія гледачы могуць не так добра ведаць вашу біяграфію. Вы адзін з найбольш дасведчаных польскіх палітыкаў. У камуністычныя часы вы былі актывістам салідарнасці, у пачатку 90-х былі намеснікам ваяводы ва Вроцлаве. З 97-го года вы 7 разоў перамагалі на выбарах у Сейм і на працягу 7 тэрмінаў былі польскім дэпутатам. Вы былі міністрам унутраных справаў, міністрам замежных справаў, віцэ-прэм'ерам, спікерам Сейма і нават месяц займалі пасаду прэзідэнта Польшчы. Спіс вельмі доўгі, я нешта забыўся, ці ўсё правільна?
jeszcze powołałem we Wrocławiu, powołałem... Я таксама заснаваў радыё СК, самае папулярнае радыё ва Вроцлаве ў свой час, і да таго ж першае прыватнае радыё ва Вроцлаве. І яшчэ на працягу 11 гадоў я быў прэзідэнтам Śląsk Wrocław, кіраваў даволі вядомым баскетбольным клубам. Такі клуб, który dosyć był znany. Але гэта ўжо не палітычнае дасягненне. Так, гэта па-за палітыкай. Ва Вроцлаве таксама займаўся па-за-палітычнымі справамі. Я бачу, што вы ганарыцеся гэтымі дасягненнямі, і добра, што вы пра гэта сказалі. Гэта дапаўняе ваш вобраз. Цяпер вы будзеце старшынём працоўнай групы Сената і Сейма за вольную Беларусь. Я не хачу, каб вы ўспрынялі гэта як нейкую агрэсію з майго боку ці каб кепска зразумелі, але навошта вам гэта? Цяпер усе імкнуцца быць як мага далей ад беларускіх справаў, бо палітычных поспехаў там няма. Для кагосьці гэта можа нават азначаць канец кар'еры. No tak, ale sprawa jest ważna. Białoruś jest ważna. Ну так, але справа важная, Беларусь важная. Важная наша супольная польска-беларуская гісторыя. Сітуацыя такая, што Міхал Шчэрба, які быў кіраўніком гэтай групы, стаў дэпутатам Еўрапарламенту. Ён не можа працягваць гэтым займацца. З 1 студзеня на лета Польшча распачынае старшынства ў Еўрапейскім звязе, а ў Беларусі адбываюцца кепскія рэчы. Хутка ў студзені прэзідэнцкія выбары. І Беларусі патрэбнае падтрыманне. Ад каго Беларусі яе чакаць, калі не ад Польшчы? Я думаю, што гэта вялікі выклік для нас. Але скажыце, асабіста для вас, чаму менавіта вы? Proszono mnie o to, chcieli, żebym się tym zajął, mówili przyjaciele. Мяне папрасілі гэта зрабіць, яны хацелі, каб я гэтым заняўся. Пра гэта казалі мае сябры, таксама беларусы, казалі ў Польшчы, у Сейме, ў Сенаце, што для гэтай групы будзе вельмі важна, калі я яе ўзначалю. Гэта зусім непроста. Гэта вялікі выклік, я разумею, але нехта сказаў, што калі я не займуся гэтым, то хто тады зможа прыцягнуць увагу да гэтай групы, да яе працы, да беларускай праблематыкі. Асабліва ў такім важным кантэксце, пра які я згадаў. І таму я вырашыўся, я ведаю, што гэта непроста, невідавочна, што гэта не тое цёпленькае месца, дзе можна стрыгчы купоны, да і цешыцца. Я гэта разумею, але я бяруся за гэта, бо ведаю, што Беларусі патрэбнае падтрыманне. Асабліва цяпер, калі вайна ва ўкраіне цягнецца так доўга, калі такія рэчы адбываюцца ў Беларусі, калі Польшча мае моцную пазіцыю ў Еўропе. Польшча павінна яшчэ гучней казаць пра патрэбы Беларусі, і ў гэтым наша роля сёння. Якія асноўныя мэты ставіць перад сабой гэтая група за вольную Беларусь у цяперашнім парламенцкім складзе? Важна ўключаць пытанне Беларусі ў парадак дня кожнай сустрэчы. Бо таго, што гэтую справу ведаюць тут, у рэгіёне, у краінах Балтыі, у Польшчы, магчыма, у Скандынавіі, гэтага недастаткова, каб Еўропа мацней уключылася ў падтрыманне беларускай справы. У змаганні за такія элементарныя, важныя, базавыя рэчы, якія такія відавочныя для краінаў заходняй Еўропы. За дэмакратыю, за вершэнства закона, за вольныя СМІ, за грамадзянскую супольнасць, правы меншасцяў, правы чалавека, за асноўныя рэчы, за ўсё тое, за што мы змагаліся ў 80-е гады. Я чалавек салідарнасці, як вы сказалі. Я быў кіраўніком незалежнага студэнцкага руху ў Польшчы. Я ведаю, наколькі гэта важна, і памятаю, як палякаў, Польшчу, нашу справу тады падтрымлівалі краіны заходняй Еўропы. Як мы атрымлівалі абсталяванне для друку, выдання газет, кніг, як мы змагаліся за свабоду слова. Памятаю гады нашай цяжкай працы. Тады ніхто не казаў, што гэта магчыма. Все думалі, што камунізм будзе заўсёды, што тут заўсёды будзе месца савецкаму ўплыву. Але нам дапамаглі. Я адчуваю сябе абавязаным дапамагаць беларусам сёння ў гэтыя дні, ў гэтыя месяцы, бо яны змагаюцца за тое самае, за што мы тады. У розныя часы і нават пры розных урадах былі спробы перазагрузіць адносіны з Александром Лукашэнкам. Памятаем, што некалькі разоў былі спробы з польскага боку. Ці бачыце вы цяпер нейкае вакно магчымасцяў, напрыклад, для такой перазагрузкі, што нехта з польскіх палітыкаў прыедзе ў Менск і будзе паціскаць руку Лукашэнку? Ніякага не. Гэта рабілі палітыкі права і справядлівасці, безразважна, я б нават сказаў, бездумна. Не толькі. У Менску таксама быў міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі і міністр замежных справаў Нямецчыны Гіда Вестэрвеле. Тое было раней, у 2010 годзе разам з Вестэрвелем, міністрам замежных справаў Нямецчыны. Гэта азначае, што яны былі пры розных урадах. Так, але не было таких сигналов, памятам. Так, але таких сігналаў не было, я памятаю. Я размаўляў пра гэта з міністрам Сікорскім пасля ягонага вяртання ў Польшчу, але ніякіх сігналаў накшталт той няўдалай фразы, якую ўжыў спікер Сенату Карчэўскі. Памятаеце, што Лукашенка, маўляў, цёплы чалавек. Са мной таксама спрабаваў размаўляць тагачасны міністр замежных справаў Маккей, калі я быў міністрам замежных справаў у Польшчы, але гэта былі толькі спробы.
Цяпер такая сітуацыя, асабліва калі сёння палітвязняў каля 1500, можа і болей, калі Анджэй Пачоба сядзіць чарговы месяц у турме ў Беларусі, сёння няма тэмы для размовы. У Беларусі шмат чаго павінна адбыцца, каб Польшча змяніла сваю палітыку і стаўленне. Ці гатовы да гэтага Лукашенка? Гэта залежыць ад сітуацыі звонку, за межамі Беларусі, то бок тут, у еўразвязе, і ад паводзінаў беларусаў падчас выбарчай кампаніі, да і пасля выбараў, як яны прымуць вынікі выбараў, якія зноў будуць несвабодныя, няроўныя і несправядлівыя. Ці маглі б вы згадаць на хвілінку, пра што з вамі размаўляў Владзімір Макей? Próbował rozmawiać i próbował oczywiście obiecywać. On miał różne zresztą relacje. Макей спрабаваў размаўляць і спрабаваў абяцаць. Тады дачыненні з Беларусю, з Лукашэнкам не былі такімі відавочнымі. У мяне заўсёды была вялікая дыстанцыя да беларускіх абяцанняў і чаканняў. Я заўсёды казаў, таксама як кіраўнік камісіі па замежных справах у Сейме, трэба дыстанцыявацца ад людзей, якія ператваралі дыктатуру ў працэс палітычны, працэс кіравання краінай. Так было і ёсць у Беларусі, і гэта недапушчальна. Таму ў мяне ніколі не было сумневаў, што да тых, хто падтрымлівае дыктатара і дыктатуру, трэба ставіцца адназначна. Як вы ацэньваеце эфектыўнасць палітыкі Польшчы ў дачыненні да Беларусі і рэжыму Александра Лукашэнкі? Я не кажу пра апошнія 8 гадоў, я кажу пра ўвесь перыяд. Ці была гэтая палітыка паслядоўнай? Trudno, pan też mówiąc wprost, bo... Не была. Кажучы наўпрост, таму што мы размаўляем тут, у будынку польскага сената, але калі казаць пра Беларусь, то беларуская палітыка таксама была розная. Лукашенка бываў розны, ягоная фігура змянялася на працягу часу. Пачатак ягонага прэзідэнцтва і ўвогуле палітычнай кар'еры быў вынікам жадання змагацца з карупцыяй, быць сумленным, змагацца за празрыстасць грамадскага жыцця. Гэтыя заявы былі вельмі высакародныя, а потым гэтая ўлада проста падвяргалася сістэматычнай дэградацыі і выраджэнню. Сёння яна дайшла да таго, што ва ўсім свеце байкатуюць беларускіх спартоўцаў, і як самога Лукашенка ў гэтую палітыку не прымае ні адна краіна вольнага свету. Таму цяжка адназначна паставіцца да такой зменлівай і зменлівай ў кепскі бок беларускай палітыкі, бо ўсе мы хацелі бы, каб Беларусь стала часткай еўрапейскай супольнасці. Гэта краіна, якая мяжуе з Еўропай, з Польшай. Гэта вельмі блізка. Гэта краіна-сястра Польшчы, родны народ. Наша агульная гісторыя паказвае, што гадамі мы былі побач як адна сям'я. Можа, канечне, дальняя, але ўсё ж такі сям'я. І таму бачыць усё гэты шлях дэградацыі нам вельмі цяжка. Але мы ведаем, што павінна адкрываць Беларусь для еўрапейскага звязу, паказваць яму адносіны з Беларусю як частку адкрытасці, палітычнага і эмацыйнага запрашэння ў еўрапейскую сям'ю. Мы павінны адкрыць Еўропу для дачыненняў з Беларусю, але для гэтага мы мусім шмат што зрабіць. Я лічу, што гэта таксама павінна адбывацца шляхам інвестыцый у моладзь, у маладых беларусаў. Гэта, вядома, пытанне ўсёй структуры стыпендыяў, якія павінны быць прысвечаныя беларускай моладзі, ці то ў Польшчы, ці то ў іншых краінах еўразвязу. Пытанне Эразмус. Усе гэтыя праекты павінны быць эфектыўна рэалізаваны такім чынам, каб гэтыя інвестыцыі маладых беларусаў уплывалі на будучыню. Гэта таксама працэс. Я ведаю, што гэта непроста і невідавочна, але я лічу, што ў гэтым таксама наша роля. Роля Польшчы, каб заахвоціць еўрапейскую супольнасць, адкрыць магчымасць для беларусаў у гэтай перспектыве ў бліжэйшай будучыні. Раней вы казалі пра адкрытасць і пра падтрымку беларускага грамадства і ў той жа час пра ізаляцыю рэжыму Александра Лукашэнкі. Гэта было на першым паседжанні рабочай групы за вольную Беларусь. Гэта, дарэчы, вашая даслоўная цытата. Але я таксама задаю сабе пытанне. Вы ведаеце, што калі ў сярэднестатыстычнага беларуса спытаць, што для яго галоўнае, што Польшча магла б зрабіць для яго сёння, то ён адкажа візу і як мага хутчэй, каб я мог патрапіць у еўразвяз ці Польшчу. Памежныя пераходы ў нас зараз закрытыя, працуе адзін толькі Берасце-Тэрэсполь. Візы вельмі цяжка атрымаць. Часам гучыць, што цяпер прасцей, бо сістэма змянілася, але насамрэч далей цяжка. У наступным годзе гэтая віза падаражэе да $60, што для сярэдняга беларуса вельмі вялікія выдаткі. Як адкрывацца, калі ў беларусаў усё больш перашкодаў, праз якія яны не могуць пераскочыць? No tak, ale płoty, stawiamy płoty, czy zabezpieczamy się przed Мы будуем платы, ці мы абараняемся ад Лукашэнкі і ягонай палітыкі. Але я разумею, што гэта болей для беларусаў. Візавае пытанне ў Польшчы ўзнікла падчас апошняга тэрміну палітыкі права і справядлівасці. Мы павінны эфектыўна змагацца з гэтымі паталагічнымі рэгламентамі, уведзенымі ў выдачы шэнгенскіх віз, і ўводзіць элементарны парадак, да і празрысты спосаб іх выдачы. Тое, пра што вы кажаце, служыць менавіта для гэтага. У той жа час мы гаворым вельмі ясна, што мы можам размаўляць, адкрываць польскія межы, памежныя пераходы, але справа Анджэя Пачобута вельмі важная для нас. Нельга пакінуць яе, адарвацца ад рэчаіснасці. Ён не можа быць закладнікам у гэтай палітыцы, у гэтай гульні, або ў адсутнасці згоды паміж Беларусю і Польшай. Пра гэта мы будзем вельмі цвёрда казаць, мы гэтага не пакінем, не адпусцім. Для нас важна, што, і гэта ўвогуле пытанне польскай меншасці, палякаў, стаўленне да іх. Яны, складваецца ўражанне, гадамі становяцца закладнікамі гэтай сітуацыі. Лукашенко ўручную кантралюе стасункі паміж уладамі, паміж урадавай адміністрацыяй і польскай меншасцю ў Беларусі.
Гэта цалкам азіяцкія стандарты, а не еўрапейскія. Але мы таксама ведаем, што будзем гэта мяняць. Мы хочам адкрыць магчымасць доступу ў Польшу хаця бы праз адзін пераход, які ёсць для беларусаў. І мы гэта зробім, мы гэта ўдасканалім. Аднак мы клапоцімся пра інвестыцыю ў моладзь. І тут мы будзем шмат рабіць для таго, каб абменьвацца моладзю, рабіць навуковыя інвестыцыі, адкрываць праграмы, каб яны былі даступныя беларускай моладзі. I to są standardy kompletnie azjatyckie, a nie europejskie. Вы некалькі разоў згадвалі пра выбары, якія пройдуць у Беларусі ў студзені. Ці бачыце вы тут акно магчымасцяў для нейкіх зменаў, напрыклад, у адносінах? To trudno powiedzieć, bo ta kampania będzie... Цяжка сказаць, бо гэта кампанія будзе абсалютна аднабаковай. Незалежных кандыдатаў не будзе, бо іх увогуле няма, або яны з'ехалі, або сядзяць, або знаходзяцца за мяжой Беларусі. Гэта будзе фарс, кабарэ. Беларускія дэмакратычныя сілы. Я задаю гэтае пытанне, таму што нашым гледачам гэта звычайна цікава. Дык вось, беларускія дэмакратычныя сілы крыху падзеленыя. Некаторыя кажуць, што Святлана Ціханаўская, якая лічыцца лідарам дэмсілаў, не будзе мець мандата пасля 2025 года. Бо новыя выбары, і сітуацыя мяняецца, новая сітуацыя, значыцца новы лідар. Другая частка дэмсілаў кажа, не, нічога не зменіцца, бо выбары несправядлівыя. Якая тут пазіцыя Польшы? Хто ўвогуле Святлана Ціханаўская, напрыклад, для вас, спадар сенатара, як старшыні групы «За вольную Беларусь»? Jest dzisiaj prezydentem... Сёння яна прэзідэнт Беларусі, якая паспяхова выйграла прэзідэнцкія выбары і была высланая з краіны. Яна фактычна прэзідэнт у выгнанні. У Польшчы таксама пасля другой сусветнай вайны на працягу многіх год быў урад у выгнанні. Змены, вядома, ёсць, я гляджу на гэта і размаўляю са сваімі беларускімі сябрамі і кожны раз кажу ім, што супраца паміж вамі вельмі важная. Кожную сварку, кожнае разыходжанне ў поглядах беларускай службы выкроюць, пакажуць, што вы не можаце дамовіцца, што вы спрачаецеся, што у вас розныя думкі. Трэба гаварыць адным голасам, і рада, якая была створана, паказвае, што гэта магчыма. Гэта не проста, я разумею, але альтэрнатывы няма. Для добрай супрацы паміж беларускімі дэмакратычнымі і апазіцыйнымі сіламі за мяжой яны павінны казаць адным голасам. Гэты голас павінен быць адназначным. Не можа быць, каб ужо сёння пазіцыя любога беларускага апазіцыянера магла быць пастаўленая пад сумнеў пасля выбараў 26 студзеня налета. Гэта немагчыма. Усе змесцяцца, кажу я ім. Вы ўсе змесціцеся, бо справа важная. Калі гаварыць адным голасам, калі гэты голас каардынаваць, то ён будзе пачуты і ў горадні, і ў Стопцах, і ў Менску. У гэтым сэнс, бо тады мы гаворым пра магчымасць вядзення эфектыўнай палітыкі. Значыцца, для вас, як сенатара, гэтая кампанія не зменіць статус Святланы Ціханаўскай як прэзідэнта? Мы не можам сёння казаць пра змену статусу беларускіх апазіцыянераў, таму што сёння трэба зрабіць усё, каб гэтыя выбары былі крокам, актам, які яшчэ раз пакажа іхную няправільнасць, нелегітымнасць, працэдуру іхнай фальсіфікацыі, фактычна шляхам недопуску Лукашэнкам іншых кандыдатаў. Бо калі тыя, хто незалежна ад Лукашэнкі, не могуць балатавацца, не могуць рэгістравацца, значыць, выбары фальшывыя і мандат абранага так званага прэзідэнта несапраўдны. І пра гэта мусяць сказаць усе беларускія апазіцыянеры ў краіне і за мяжой. У нас з вамі не шмат часу, таму я змяню тэму, прапушчу некаторыя свае пытанні. Ці эфектыўная санкцыйная палітыка Захаду ў дачыненні да Расіі і Беларусі? Што вы думаеце? To jest... Powinna być oczywiście... Гэта розныя пытанні, таму што палітыка ў дачыненні да Расіі адрозная, асабліва ў кантэксце вайны з Украінай. Агрэсіі Расіі, бамбавання ўкраінскіх гарадоў. Вінаватая Расія. Беларусь стаіць у баку, але я веру, калі размаўляю пра гэта з маімі сябрамі з Даніі, да якіх перайдзе прэзідэнцтва ў Еўрапейскім звязе пасля нас, што і яны будуць рабіць тое ж самае, што Беларусь пастаянна будзе ў еўрапейскім парадку дня. Бо мы не ведаем, як будзе выглядаць сітуацыя падчас выбарчай кампаніі пасля выбараў 26 студзеня. Мы ведаем, што ёсць затрыманні, ёсць арышты, што ёсць палітвязні. Пра гэта трэба казаць, і гэтае пытанне не знікне пасля выбараў ці сканчэння польскага прэзідэнцтва. Не, мы павінны. І ў гэтым таксама моя роля, наша роля, як польскіх палітыкаў, польскіх парламентарыяў, пастаянна ўносіць гэтае пытанне ў еўрапейскі парадак дня і ўвесь час пра іх казаць. 3 дні таму была сустрэча спікера Сейма Галоўні і спікера Сенату Кідава-Блонскай. Мы сустрэліся са старшынёй Еўрапарламента Робертай Мецолай. Першае, пра што я казаў, гэта тое, што ўсе гавораць пра Ўкраіну. І тут карціна выразная. Усе ведаюць, што адбываецца ва Ўкраіне, усе ведаюць, што Расія робіць з Украінай. Але я кожны раз бачу, наколькі гэта выклікае цікавасць, калі мы згадваем пра Беларусь. Я казаў пра сітуацыю ў Беларусі, пра гібридную расійскую агрэсію, пра дзейнасць беларускіх службаў, пра ўсё тое, з чым мы пастаянна маем справу і будзем займацца падчас польскага старшынства. Мы павінны казаць пра гэта кожны дзень, і так было падчас гэтай сустрэчы са старшынёй Еўрапарламента і з кіраўнікамі ўсіх палітычных груп, усіх палітычных партыяў, палітычных сем'яў. Я ўжо казаў, што беларускае пытанне, вядома, не першараднае, таму што мы не ўсе пра гэта кажам, не ўсе пра гэта ведаюць, але мы павінны пра гэта казаць, і ў гэтым нашая роля. Калі б я вам сказаў, што ведаю канкрэтныя выпадкі, калі беларускія прадпрыемствы, якія трапілі пад санкцыі,
да якіх мае дачыненне нават сям'я Лукашэнкі, і польскія кампаніі дапамагаюць гэтым беларускім прадпрыемствам абыходзіць санкцыі. Вы б не поверылі? Wierzę, bo mam do pana zaufanie do tego, co... Я веру, я вам давяраю, калі вы кажаце, што такія справы ёсць, але пра гэта трэба казаць гучна, я тут магу дапамагчы. Я вам перадам гэтыя матэрыялы пасля нашага інтэрв'ю. Бо гэта інфармацыя, якую Міністэрства замежных спраў павінна мець і вельмі інтэнсіўна неадкладна рэагаваць у такой сітуацыі. У нас застаецца літаральна 3 хвіліны. Беларусаў у Польшы цяпер некалькі сотняў тысячаў. Ці гэта выклік для Польшы, ці гэты факт не з'яўляецца нейкай праблемай? Nie, wielkie wyzwanie i to też... Не, гэта вялікі выклік. Гэтыя людзі, я ведаю, таксама чакаюць. Яны знаходзяцца ў Польшы, карыстаюцца тут прытулкам, магчымасцю бяспечна функцыянаваць, вучыцца і працаваць. Гэта нешта натуральнае, але я таксама ведаю, што яны будуць жадаць, марыць вярнуцца ў вольную Беларусь, калі прыйдзе свабода, калі іхная краіна стане суверэннай, незалежнай, вольнай. Урэшце, гэта іх радзіма. Таму мы будзем іх падтрымліваць, як падтрымліваем кожную установу вольнай Беларусі, якая тут працуе на карысць беларускай справы. Мы будзем падтрымліваць тут, і гэта, вядома, таксама пытанне бюджэтных палажэнняў. Сёння мы на этапе падрыхтоўкі бюджэту, і кожная актыўнасць тут у Польшы тых, хто гучна гаворыць пра неабходнасць вяртання ў свабодную Беларусь, заўсёды можа разлічваць на нашае моцнае падтрыманне. Спадар сенатар, вялікі дзякуй за інтэрв'ю. Шчыры дзякуй. Дзякуй вам. Як вы, спадарства, маглі пачуць у інтэрв'ю, Ігар Куляй перадаў спадару Гжэгажу Схатыне сведчанні, якія дэманструюць абыход санкцыяў рэжымам праз Польшчу. Гэтай справай наша праграма таксама займаецца, і да яе мы вернемся з усімі дэталямі роўна праз тыдзень у наступнай праграме. Дзённых 36-гадовага Менчука, які на падпітку выказаў членам ініцыятыўнай групы Лукашэнкі, што думае пра дыктатара, будуць судзіць за абразу. Мужчыне пагражае да 4 год пазбаўлення волі. Больш навінаў за 100 секунд. 3 чалавек у цяжкім стане, лік пацярпелых сягнуў 16 асобаў. Наступствы пажару ў Віцебскім гандлёвым цэнтры Беларусі, які адбыўся ў дзень 13 снежня. Паводле МНС задымленне пачалося на першым паверсе будынку. З яго эвакуявалі 215 чалавек, 10 пры дапамозе пажарных кранаў. На ліквідацыю ўзгарання ратавальнікам спатрэбілася 5,5 гадзінаў. Для проведения спасательных работ и ликвидации пожара было задействовано 21 единица техники и 90 работников. Площадь пожара составила 2000 квадратных метров. Причины ўзгарання высвятляюцца. Следчыя апытваюць сведкаў пацярпелых. Заведзена крымінальная справа паводле артыкулу парушэння патрабавання пажарнай бяспекі, што прывяло да нанесення шкоды ў буйным памеры. Олег Гайдукевич подал документы ў Цэнтр выбаркам на рэгістрацыю кандыдатам на прэзідэнцтва. Лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі пахваліўся, што ягоная ініцыятыўная група сабрала амаль удвая болей подпісаў, чымся патрабуецца на ягонае падтрыманне. Падарыў ЦВК дакументы і іншыя прэтэндэнты спойлера Александр Хіжняк і Ганна Канапацкая. А вось і ініцыятыўная група Лукашэнкі пакуль гэтага не зрабіла, хаця ў сярэдзіне лістапада той казаў пра 700 000 аўтографаў на сваё падтрыманне. За тыдзень у межах 52 крымінальных палітычных справаў былі засуджаны 82 чалавекі. Найбольш распаўсюджаны так званы народны артыкул. Арганізацыя дзеянняў, што груба парушаць правапарадак. Паводле яго прысуды вынеслі 43 асобам. Фонд пра лукашэнкаўскага актывіста Алексея Талая прывёз у Беларусь чарговую групу украінскіх дзяцей з самаабвешчанай ДНР. Паводле дзяржаўных медыяў падлеткі правядуць у нашай краіне 2 тыдні на лячэнні. За гвалтоўны вываз дзяцей з акупаваных украінскіх тэрыторый у Алексея Талая залучылі ў санкцыйныя спісы Канады, Еўразвязу і Украіны. У адсутнасць стасункаў з Захадам рэжым Лукашэнкі ўсё болей палягае на дачыненнях з Усходам. Але не толькі з Масквой. У Менску асаблівым чынам падкрэсліваюць сваю сувязь з далёкім Кітаем. Наколькі гэта перспектыўны кірунак і чаму нас вучыць рэальны досвед адносінаў з Паднябеснай, распавядзе Вітаў Сеўчык. У адносінах з Кітаем ніякай халявы няма. Прыедуць так шмат кітайцаў, што і ў нас будзе кітаізацыя Беларусі. Калі ён думае, што ратуе сваю шкуру за кошт Сі Цзіньпіна, то ён вельмі памыляецца. Каралеўскія лазенкі ў Варшаве, а ў іх кітайскі сад. Гэта рэканструкцыя комплексу, які паставілі на загад апошняга караля Рэчы Паспалітай абодвух народаў Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Наш манарх вельмі любіў Кітай. Чалавек, які цяпер кіруе Беларуссю, таксама вялікі аматар Паднябеснай.
Вялікі Кітай, як любіць называць яго Лукашенка. Адкуль такая хімія між кітайскай кампартыяй і рэжымам у Беларусі? І чаму Пекін так рашуча дэманструе свае кантакты з Менскам? Якія могуць быць наступствы? І чаму ўсё так? Кітай – краіна нумар 2 ў свеце, сяброўствам з якою гэтак хваліцца узурпатар. Нас с председателем Си Цзиньпином связывает глубокая и искренняя дружба. Стасункі, дзеля якіх у Менску нават здымалі герб гораду з Маці Божай, імаверна, каб не раздражняць камуністычных гасцей, супольнае вайсковае вучэнне і чуткі, што Кітай можа падстрахаваць рэжым на выпадак упадку Расіі. Аднак ці ёсць да гэтага падставы? Пачнем з эканомікі. За апошнія гады таваразварот з Кітаем няспынна рос. Пры гэтым сальда гандлю з Паднябеснай нязменна застаецца не на беларускую карысць. Штогод ад 2 до 3 мільярдаў долараў на рахунак Кітаю. А ў першай палове гэтага года беларускі экспарт у Кітай істотна прасеў, больш як на траціну. У адносінах з Кітаем ніякай, што называецца, халявы няма. Китай не готовы субсидировать белорусскую экономику, особенно в тех масштабах, в яких это робить Россия. Там некие подарунки в выгляде некого бассейна, стадиона, которые отбываются раз в несколько год. Ну так, это подарунки, але это мало что меняет. То бок в этом плане, в экономичном плане, Китай никак не может быть балансиром России. І у адносінах з Кітаем даволі вялікі дысбаланс, адмоўнае сальда, то бок Беларусь больш купляе ў Кітаі, чым прадае. Калі казаць пра некі вайскова-палітычны чыннік, то зноў жа цяжка тут казаць пра тое, што Кітай можа быць такім балансірам для Беларусі як Расіі. Менавіта Расія пацяшніла Беларусь на рынку калійных угнаенняў. Сёлета ў Кітаі пастанавілі менш закупляць прадукцыі Беларусь калію. Затое ў жніўні рэжым Лукашэнкі і КНР падпісалі пагаднення пра гандаль паслугамі ды ажыццяўлення інвестыцыяў. Узурпатар назваў гэты дакумент гістарычным, але лічбы ў падручнік гісторыі наўрад ці трапяць. Мы ожидаем, что в ближайшие 5 лет экспорт белорусских услуг в Китай вырастет как минимум на 12-15%, а инвестиции в Беларусь не меньше, чем на 30%. Паводле публічных звестак дзяржаўных органаў у Беларусі, аб'ём кітайскіх інвестыцыяў за 32 гады дыпламатычных дачыненняў склаў каля 3 мільярдаў долараў. Найбольш паспяховы і заўважны на вуліцах праект аўтамабілі Белджы. Прадукцыя беларуска-кітайскага заводу выдатна прадаецца як у Беларусі, гэтак і ў Расіі. А пасля нападу на Украіну ў 2022 годзе кампанія перажывае сапраўдны бум. Разам з іншымі кітайскімі брэндамі Джылі заняло на рынку месцы, вызваленыя заходнімі кампаніямі. А вось яшчэ адзін гучны праект «Вялікі камень», якому прарочылі рост да ўзроўню ўсёй эканомікі Беларусі, спадзеваў не апраўдаў. Вялікі камень не мае амаль ніякага значэння для эканомікі Беларусі. Гэта толькі 0,5% ад усей беларускай эканомікі. Там ёсць выручка каля 400 мільёнаў долараў на год. Там працуюць каля 3000 чалавек, меней за 100 прадпрыемстваў. І гэта зусім не тое, што планавалася. Я нагадаю, што планавалася, што там будуць працаваць не 3000 чалавек, а амаль 200 000. Мы калісьці баяліся, што к нам прыедуць так шмат кітайцаў, што і ў нас будзе кітаізацыя Беларусі. Там планавалася выручка каля 50 мільярдаў долараў. Калі раней Кітай яшчэ рабіў нейкія там стаўкі, меў спадзяванне на эканамічную ролю Беларусі, там як, напрыклад, транзітная краіна дзеля кітайскіх тавараў на захад, цяпер у сувязі з усімі нашымі падзеямі гэта крышачку зменшылася. Цягам гадоў Паднябесная ахвотна выдавала крэдыты на будоўлю і мадэрнізацыю заводаў. Вось толькі пазыкі гэтыя былі звязаныя з закупам кітайскага абсталявання з выкарыстаннем кітайскіх тэхналогіяў і нават кітайскіх рабочых.
реализуют очень такую замечательную схему. Они дают деньги на производство, на постройку различных предприятий, но при этом эти кредиты они, скажем, потребляют сами. То есть строительством занимаются непосредственно их фирмы, то есть фирмы назад забирают эти деньги, ну а потом плюс еще получают назад кредиты и кредитные проценты. Падобна Кітай дзеяць і з іншымі слабейшымі краінамі. Гэтак Чарнагорыя трапіла ў даўгавую яму праз аўтастраду, якой кітайскія рабочыя не здолелі здаць у тэрмін. Дарога сама сябе не акупляе, як і збудаваная за кітайскі крэдыт магістраль у афрыканскай Руандзе альбо чыгуначная лінія ва Ўгандзе. У Беларусі 3 цэментавыя заводы, збудаваныя на кітайскі крэдыт, стратныя і не былі ў стане самастойна аддаць пазыку. Добрускі завод мелаванага кардону дабудавалі са спазненнем на 6 гадоў. У 2015-м кітайскія рабочыя нават ладзілі паход на Менск, дамагаючыся выплаты заробку. На мою думку, аніякіх перспектываў беларускай кітайскай супрацы зараз няма. Кітай глядзіць на Беларусь як на краіну, якая ўжо спынілася ў сваім развіцці, дзе нельга зарабіць грошы, якая не выконвае ніякай ролі на захадзе. Бадай найбольш скандальная гісторыя са светлагорскім цэлюлозна-кардонным камбінатам, які будавалі 10 гадоў. Беларускаму боку, нават нягледзячы на кітайскі крэдыт, давялося разарваць кантракт з кітайскай кампаніяй і дабудаваць яго самастойна. Праз год пасля канчатковага запуску завод увайшоў у топ-3 самых стратных прадпрыемстваў Гомельшчыны. Камбінат здалі з парушэннямі, а мясцовыя жыхары пратэставалі супраць невыноснага смуроду. Чем они виноваты, чтобы хлором их вытравливали? У іншай частцы краіны кітайская кампанія таксама нарабіла скандалу. ЛЭП для Астравецкай АЭС будавалі кітайцы з кітайскімі тэхналогіямі за кітайскі крэдыт. Пад будову канструкцыяў высеклі значна больш лесу, чымся закладаў праект. А ў весну 2016-го апоры ўвогуле растаялі разам са снегам і ўтапіліся ў балоце. І ўсё ж, калі мы кажам пра пабудову заводаў, то тут, прынамсі, можна знайсці плюс – новыя працоўныя месцы для беларусаў. Китайская сторона для белорусов – это способ сбыть какие-то свои подсанкционные товары, обойти санкции и так далее. Импортозамещение европейское, американское преодолеть таким образом. То есть сейчас это взаимовыгодное сотрудничество. Ну, в большей степени, даже сложно сказать для кого, скажем. Но Китай все-таки, как и во всем мире, инвестирует, реализует свои проекты, зарабатывает деньги. Кітай – другая эканоміка свету, аднак застаецца пытанне, навошта для эканамічнага ўзаемадзеяння, якое, прынамсі з афіцыйных звестак, не дае краіне вялікіх прыбыткаў, такія шчыльныя палітычныя кантакты. Дыпламатыя мае сваю мову, этыкет і знакі. Амбасада, яе месцазнаходжанне і памер – гэта часта таксама сімвалы. Напрыклад, расійская амбасада ў Варшаве знаходзіцца праз дарогу ад прэзідэнцкага палацу і ў разы большая за гэты самы прэзідэнцкі палац. Справа ў тым, што раней гэта было прадстаўніцтва Савецкага Саюзу, які такім чынам хацеў паказаць сваю перавагу над польскімі камуністамі і кантроль над сацыялістычным сатэлітам. Летась Кітай адкрыў новую амбасаду ў Менску. Гэта бадай найвялікшае дыпламатычнае прадстаўніцтва ў Беларусі. Комплекс будынкаў пад 8 паверхаў, а месціцца ён праз дарогу ад рэзідэнцыі Лукашэнкі, палацу незалежнасці. Адзін каментатар у сеціве неяк заўважыў, кітайскую амбасаду нібыта збудавалі для таго, каб Лукашэнку было куды ўцякаць у выпадку, калі аўтамат без ражка не дапаможа. Лукашенко і яго рэжым будуць пераходзіць далей пад мацнейшы кантроль Пекіну. Для гэтага ўжо прызначылі новага амбасадара КНР у Беларусі. Папярэдні ён быў старога ўзору. Цяпер яны адправілі дыпламата, які непасрэдна займаўся масавым абыходам санкцыяў з боку РФ, КНР і перадачай тэхналогіяў для вайны ў памежных правінцыях. А цяпер ён новы амбасадар. Тепер він новий посол. Апошнім часам у Беларусь нярэдка прыязджаюць кітайскія афіцыйныя дэлегацыі.
Летась у Менску быў міністр абароны КНР, а ўжо сёлета ля мяжы з Польшчай і Украінай кітайскія да беларускія вайскоўцы трэнаваліся штурмаваць аэрапорт у межах супольных вучэнняў. Аналітыкі сцвярджаюць, Кітай цікавіцца Беларуссю як тэрыторыя і блізкая да захаду, але не з эканамічнага гледзяшча. Гэта, скажем, геапалітычнае значэнне Беларусі для Китая дзеля таго, каб мець магчымасць прадэманстраваць сваю блізкасць да вось гэтага сэрца заходняга свету. Гэта, можна казаць, адказ на прысутнасць заходніх краін і актыўнасць заходніх краін ва ўсходнеазіяцкім рэгіёне, што, маўляў, калі вы знаходзіцеся ў непасрэднай блізкасці ад нас, не думайте, што мы будзем спаць у шапку і знаходзіцца у далёкасці ад вас. Не, вось у нас ёсць гэты беларускі выступ з ягоным такім зручненькім прэзідэнцікам і вось будзем вам пагражаць адсель. Не тое, што пагражаць, но дэманстраваць. Сваю дэманстрацыю зладзіў і рэжым. Гэтак Лукашенка хваліўся, што ягоны малодшы сын Мікалай вучыўся ў Пекіне. Мы ведаем, што дзеці і расійскай эліты, і, дарэчы, кітайскай эліты ў значнай ступені атрымоўваюць адукацыю на захадзе. А Лукашенко вот такім дэманстратыўным чынам дэманструе вось той палітычны, дыпламатычны, стратэгічны паварот ад захада на ўсход, на поўдзень, про які ён шматразоў аб'яўляў. Для нього дыверсіфікацыя ўплыву Росіі пэўным чынам. Для яго гэта дыверсіфікацыя ўплыву Расіі. І цяпер кітайцы выглядаюць мякчэй, чым расейцы. Сам Лукашенка можа да канца і не разумець, што яго чакае. І не розуміти, що на нього очікує. Варта памятаць, што ў Кітаі пануе камуністычная дыктатура, якая прагне дамінаваць у свеце. Эксперты асцерагаюцца, што праз нейкі час КНР можа заатакаваць Тайвань. Проста ў нашыя дні ў Паднябеснай пераследуюцца цэлыя этнічныя групы. Для уйгураў мусульманаў створаныя канцэнтрацыйныя лагеры. Дзеяць укаранёныя лічбавыя тэхналогіі паліцэйскага кантролю. Менавіта Кітай, а не Расія, галоўны патрон Паўночнай Карэі. Для Пекіну, Беларусі і КНДР гэта прыблізна тое самае. Гэта трэба разумець. Будучыня Беларусі пры Лукашэнку — гэта пераўтварэнне ў еўрапейскую Паўночную Карэю. Улічваючы, што Беларусь па насельніцтве значна менш, чым РФ, пераўтварэнне Беларусі ў Чучхэ — гэта вельмі кароткачасовая перспектыва. Аналіз можа здавацца вельмі алярмісцкім, але менавіта Сі Цзіньпін першы, яшчэ перад Пуціним, павіншаваў Лукашэнку з гэтак званай перамогай на выбарах 2020 года. Скажы мне, хто твой сябар, і я скажу, хто ты. Вітаўт Сіўчык, Бёсат. Гэткія тэмы прынёс гэты тыдзень, а ўжо на наступным дата, якая заняла істотнае месца ў гісторыі сучаснасці. 19 снежня 2010 года адбыліся маштабныя пратэсты ў Менску. Беларусы выказаліся супраць скрадзеных выбараў на плошчы. Усё скончылася крывавым разгонам, затрыманнямі, катаваннямі, судамі і выракамі. Рэжым вырашыць, што ў іх атрымалася, але пройдзе 10 гадоў і здарыцца 2020. І будуць ужо самыя вялікія пратэсты ў гісторыі сучаснасці. І зноў будзе абурэнне скрадзенымі выбарамі і скрадзенай будучыняй. Рэжым, навучаны досведам, дайшоў да краю у закатванні ў асфальт любой сапраўднай і прыдуманай пагрозы. Чарговыя студзеньскія выбары павінны прайсці ціха і па плане ўладаў. Аднак і яны, і мы ведаем. Прага свабоды нікуды не знікла, а пра скрадзеныя выбары і будучыню усе памятаюць. Таму калі не праз месяц ці год, няхай праз нейкі час, нават працяглы, усё паўторыцца ізноў і з новай сілай. А як паказалі падзеі ў Сірыі апошніх тыдняў, гэта можа здарыцца не толькі хутка, але і стацца самым вялікім святам нацыі. Сергей Подсосонны, да сустрэчы.